Добрый вечер. У эфире «Объектив». Запрашаю вас на новины по-белорусски и без цензуры. Беларусь усё вышэй у рэйтынгу краіны пацярпелых от коронавируса. Вирус ходит, больные часто болеют, детки болеют очень сильно. 100 тысяч подписов не проблема. Подписалась, потому что хочу, чтобы моя страна была экономически независимой и состоятельной. Колькі подпісаў уже собрали прэтэндэнты на прэзідэнцтва. Секонд-хендам хочуць забараніць прадаваць новую вопратку. С нашими зарплатами только сюда ходить. Грошай няма. Такім чынам цэнтр выбаркам патлумачыў сваю адмову ўсталяваць на выбарчых участках веб-камеры. Чарговы раз выбарцы не змогуць пабачыць, як праходзіць галасаванне. Затое мы можам назіраць, хто з прэтэндэнтаў мае сапраўднае народнае падтрыманне. За каго рэкорднымі тэмпамі падпісваюцца беларусы, апавядзе Александр Папко. 35 тысяч подписаў за 3 няпоўных дні. Сваім поспехам бізнесовец Віктор Бабарыка падзяліўся ў сацыяльных сетках. Галасы за яго пакуль збіраюць толькі ў Менску. Неўзабаве падлучацца рэгіёны. Подписался, потому что человек из деловой среды. И я, по сути, буду голосовать за своего коллегу. Подписалась, потому что хочу, чтобы моя страна была экономически независимой и состоятельной. Образованный человек, я думаю, он разбирается в ситуации. А ніводныя нашыя выбары з 1994 года міжнародная супольнасць не прызнала дэмакратычнымі. Аднак паплечнікі Віктора Бабарыкі заклікаюць галасаваць і вераць, што адстаяць выбар можна. Гэты падыход, калі мы каждый сядзеў па дамах, і он не спраўдзіўся на працягу некалькіх выбараў. Таму і калі мы ўсе прыйдзем разам, то я думаю, што не хопіць сумлення у членаў избиркома, избирательных камісій гэта ўсё знішчыць. Віктору Бабарыку і Валерыю Цапкалу сімпатызуюць прадстаўнікі сярэдняга класу, мяркуе палітолог Валер Карбалевіч. Людзі, якія ў адрозненні ад электарата Ціхановскага не гатовы да нейкіх радыкальных дзеянняў. Таму, бачыце, і рыторыка і Бабарыкі, і Цапкалы вельмі асцярожная. Яны не столькі крытыкуюць дзейную ўладу, колькі кажуць пра магчымасць перамен. Тым часам пратэставы блогер Сергей Ціхановскі сустрэўся са сваімі прыхільнікамі ў Магілёве. Подпісы збірае за сваю жонку, бо ягоную групу ЦВК не зарэгістравала. 9 жніўня ў дзень галасавання блогер заклікаў людзей выйсці на плошчы, каб пратэставаць. Мы ногами показываем свой протест, ногами. Вот мы, белорусы, мы против, мы хотим перемен. Хто можа адгукнуцца на заклікі Сергея Ціхановскага? Это людзі, якіх дрэнны сацыяльна-эканамічны стан. Людзі, якія зняверыліся ў справядлівасць дзейнай улады. І людзі, в прынцыпе, у якіх няма такіх нейкіх вялікіх асаблівых каштоўнасцей. І лозунг Ціхановскага дало, в прынцыпе, ён працуе. З падобным лозунгам удзельнічае ў кампаніі кандыдат пратэсту Владзімір Няпомняшчых. Подпісы ён збірае не для таго, каб стаць кандыдатам. У пікетах ён заклікае гэтыя выбары байкатаваць. Выборов нету, нет и не было. И не будет. Почему я это заявляю и официально заявляю? Потому что я сегодня в Гомеле вышел первый пикет, ко мне подошла женщина с мужчиной, и они сказали, что их дочка работает преподавателем в школе. И уже на сегодняшний день заставили, руководство школы заставило принести паспорта и записаться в группу Лукашенко. У сумленнасць выбараў не вераць і кіраўнікі перадвыбарчага штабу Андрея Дмитриева. Однако у нас больше возможностей встречаться, проводить пикеты. Все формы коммуникации не лучше. Поэтому мы участвуем в этой кампании. Наша программа, если коротко ее сказать, она умещается в 3 фразы. Говорить правду, ценить людей, менять власть. На тое, каб сабраць неабходныя 100 тысяч подпісаў, у ініцыятыўных групаў застаецца 3 тыдні. Александр Папко, Белсад. Беларусь увайшла ў топ-10 краінаў паводле колькасці заражаных COVID-19 на душу насельніцтва і ў топ-25 краінаў паводле агульнай колькасці заражаных з пачатку пандэміі. Але ў Міністэрстве аховы здароўя ў гэткай статыстыцы пабачылі пазітыў, які распавядзе Валерый Руселік.
897 новых выпадкаў станоўчага тэсту на COVID-19 і 6 новых смерцяў на сёння. Міністэрства аховы здароўя дэкларуе, што плато ўжо блізка. Агулам у Беларусі паводле афіцыйных падлікаў захварэлі 38 956 чалавек. З іх 214 памерлі. А вось новыя звесткі пра колькасць пацыентаў у цяжкім стане ці на штучнай вентыляцыі лёгкіх і пра колькасць выпісаных дадому з лёгкаю формой хваробы не агучваюцца. Говорили, что в больнице там сколько-то человек, 100, наверное, с чем-то или что лежит. Коронавирус или пневмония просто, или простуда, или что. Вообще ничего так особо не могу сказать. Слышала, что в Березе очень много заболевших. У нас из знакомых в подъезде с работы тоже женщины. Ну так, только единичные случаи. Вирус ходит, больные часто болеют, детки болеют очень сильно. Вот моей дочке коронавирус нашли, старшей там в деревне. Никуда не выезжая, нельзя, сказали. Складаная ситуація і ў Пінску, дзе яшчэ месяц таму не фіксавалі ніводнага выпадку COVID-19. А сёння ў мясцовай больніцы ляжаць пад 300 пацыентаў з пнеўманіяй. На карантын адправілі і частку студэнтаў з мясцовага аграрна-тэхнічнага каледжу, дзе ў аднаго з навучэнцаў выявілі хваробу. Страх от незнания, что происходит в городе. У меня муж лежит в больнице, у него пневмония, но не сильно. Боюсь, чего ж не боюсь. Боюсь, а куда деваться? Ничего не сделаешь, жизнь такая у нас. А таму і да самазаспакаення ў адрозненні ад чыноўнікаў далёка, прынамсі валанцёрам, якія працягваюць дапамагаць медыкам па ўсёй краіне. Гэтак сёння актывісты непрызнаванага ўладамі Саюзу палякаў у Беларусі пры падтрыманні генеральнага консульства Польшчы перадалі партыю сродкаў індывідуальнай аховы і дэзінфекцыі ў раённую больніцу Вялікай Бераставіцы, што на Гарадзеншчыне. У гэтыя складаныя часы пандэміі усе мы павінны быць разам, падтрымліваць аднаго, нават калі гэтае падтрыманне сімвалічнае, але, магчыма, тым больш каштоўнае, бо ідзе ад сэрца. З польскага боку спрабуем аказваць дапамогу ў базавых рэчах, якія неабходныя медыкам. Быў гуманітарны канвой, магчыма, будуць наступныя. Што праўда, прызнаюцца актывісты, не паўсюль за сваю дапамогу яны чуюць словы ўдзячнасці. В глазах, конечно, мы видели у всех благодарность за нашу помощь. Реакция была разная. То есть можно смело сказать сегодня, что некоторые неохотно принимали, но это не только их желание, а значит были такие, наверное, указания. Очень жаль. А тым часам у Берасці ў сувязі з каранавірусам улады адмянілі ўсе памятныя акцыі на 22 чэрвеня. Факт, прынамсі, не менш красамоўны за лічбы ад Міністэрства аховы здароўя, што, праўда, куды менш аптымістычны. Валер Руселік, Белсат. Іспанскі ўрад абвесціў 10-дзённую жалобу. Такім чынам, у адной з найбольш пацярпелых ад каронавіруса краіне ушаноўваюць памяць амаль 30 000 ахвяраў смяротнай інфекцыі. Вельмі добра, але праз усе гэтыя смерці яны мусілі зрабіць гэта раней. Мы павінны ўшанаваць тых, хто страціў свае жыцці, каб іншыя ўсведамлялі, што адбылося, каб мы не паўтаралі адных і тых жа памылак. 10-дзённая жалоба найдаўжэйшая ў гісторыі Іспаніі завершыцца афіцыйную цырымонію на чале з каралём Філіпа VI. Краіна ўваходзіць у 5 найбольш пацярпелых ад каронавіруса. Там зарэгістраваны больш за 236 000 выпадкаў інфекцыі. Колькасць заражаных у свеце паводле звестак універсітэту Хопкінса перавысіла 5 600 000. Грамадзяне Чэхіі, Славаччыны ды Вугоршчыны сёння могуць свабодна перамяшчацца паміж краінамі без сертыфікатаў і каранціну пры ўмове, што цягам 2 дняў вернуцца дадому. Вугорскі ўрад абвесціў, што надзвычайнае становішча ў краіне маюць адмяніць 20 чэрвеня. Польшча абвесціла з 30 траўня пераход да 4-й стадыі зняцця каранцінных абмежаванняў. З суботы насіць маскі не трэба будзе ў месцах, дзе магчыма захоўваць сацыяльную дыстанцыю 2 метры. Але ў грамадскім транспарце і крамах маскі застануцца абавязковымі. Яшчэ праз тыдзень маюць адчыніцца кінатэатры, фітнес-клубы, паркі забаваў і басейны. 810 рублёў штрафу за ўдзел у 6 супраць будовы акумулятарнага завода ў Берасці прысудзілі праваабаронцу Роману Кісляку. Паводле таго ж артыкулу за парушэнне заканадаўства аб масавых мерапрыемствах аштрафавалі на 675 рублёў віцебляніна Алексея Соломоненко. Я считаю, что это идет запугивание людей.
Вот запугивают, постоянно запугивают людей. Вот. Уже, кажется, вроде бы уже все отобрали, уже все, и еще хотят и слова даже отобрать у них. Ну, чтобы они ходили постоянно с закрытым ртом. Это же несправедливо. А родственникам даже не сообщают, где проходят суды. И мы вот отсидели полдня под железнодорожным судом, где составлялся протокол, а суд, оказывается, проходил, уже первая часть его прошла, в Первомайском суде, и нам пришлось звонить в ВВС, узнавать, перезванивать, никто не хочет отвечать ничего. Судове пасідження відбувалося праз скайп. Присутність на зустрічі з блогером Тихановським суддя Михаил Юрченко розцінив як уділ у несанкціонованому пікетуванні. Гэта другі штраф Алексею Соломаненку цягам тижня. 22 травня суд Чыгуначнага району Віцебського штрафував активіста на 540 рублів за кармлення голубоў. Той суд адбыўся за зачыненымі дзвярыма і без удзелу абвінавачанага, бо слухачы на першапачаткова адкрытым працэсе адмовіліся падпарадкавацца патрабаванням суддзі Цыганковай пакінуць залу. Дасведчаны кіраўнік, сучаснае абсталяванне, перадавыя тэхналогіі. Гэтак рэкламуе сябе эксперыментальная база «Вольна» ў Баранавіцкім раёне. Але мясцовыя жыхары апавялі нам не пра дасягненні, а пра злачынствы, якія там адбываюцца. Алена Дубовік. Ферма Малое Чарніхава – частка экспериментальной базы «Вольна». Фотоздымки з мертвыми да разабранымі ў брудным памяшканні цялятамі нам даслалі ананімна працаўнікі фермы. У памяшканне трапіць не атрымалася, але заставацца доўга побач з гэтым будынкам немагчыма. Пах задушлівы, а з вакна мы бачым скуры жывёлін і нешта, што выглядае на тушу. Паводле інфармацыі нашай крыніцы, у панядзелак на ферме ўжо былі прадстаўнікі пракуратуры. Таму амаль усе трупы да нашага прыезду паспелі прыбраць, а памяшканне засыпаць хлёркай. Ляжаць засталіся толькі гнілыя скуры. Будаўнікі, якіх мы сустрэлі, кажуць, што ёсць загад адрамантаваць будынак. А вы калі ехалі, вы ведалі, што тут? Ну, знаем, что бойня, а что тут? Ну, что это бойня или что? А откуда вы ведаете, что это бойня? Ну, мы же работники, знаем, нам говорят, какой объект. Ну, здесь бойня. Вот телята, когда их сюда приходят, здесь разделывают их, шкуры сдают, мясо сдают. По фотографиям, якія ёсць у мяне, была яшчэ і тушы подвешивали, вось гэта. А это, когда разделывают, тогда уже подвешивают, а потом приезжают, забирают. На фотаздымках тушы жывёлінаў сапраўды разбіраюць да касцей, а паводле правіла ўздымаецца толькі скура, а астатнія утылізуюць на жывёльным могільніку. На тэрыторыі фермы косці раскіданыя паўсюль, хоць могільнік не перапоўнены. Мы папрасілі пракаментаваць сітуацыю загадчыцу фермы. Я ничего не буду говорить. Кто вам разрешил здесь снимать, скажите? Не скажете, так? Так где есть у вас бойня? У нас бойни нет. Это не бойня, у нас бойни нет. А что это? Ничего. Эксперт лічыць, што гаспадарцы спрабуюць схаваць памор быдла, які значна перавышае дапушчальную ў 5% норму. В данном случае убой производится на этой площадке не потому, что надо мясо получить в стране, а потому что скотина не дожила до своей кондиции. И падеж, я думаю, там не 5%, а в разы выше. Белсат не раз распавядаў аб спробах калгасаў схаваць памор скаціны. Чаму ж даходзіць да такіх выпадкаў? Основная причина – это содержание скота и кормление. Если теленок будет стоять на сухой подстилке, вовремя покормлен, вовремя попоен тем, чем надо, не гнилой соломой, а качественным кормом, то и падежа не будет. Колхоз – это как бы ничье, как бы коллективное, все общее, соответственно, ничье. Был бы там хозяин, он бы по-другому относился бы. Он подумал бы, может быть, ему не 1000 коров надо держать, а 500 коров, которые он может прокормить. Паводле камітэту дзяржкантролю, сёлета памор быдла ў параўнанні з пачаткам мінулага года скараціўся на 17%. Алена Дубовік, Белсат. Апранацца прыгожа і нядорага шмат каму дазваляе наяўнасць секонд-хендаў. Але Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю хоча абмежаваць асартымент гэтых крамаў, забараніўшы ім прадаваць новае адзенне. Змены вынеслі на грамадскае абмеркаванне. Што пра гэта думае грамадства, высвятляла Анастасія Русецкая. Апрануць стылёва ўсю сям'ю і пры гэтым ашчадзіць такую магчымасць даюць крамы ўжыванага адзення з Еўропы з традыцыйна нізкімі коштамі. Пакупнікоў тут зазвычай даволі шмат. С нашими зарплатами только сюда ходить. Наша белорусская очень дорого. И выбора особого нет. За 27 рублей одела всю семью. Качество. Ну и цена приемлемая. Особенно для
пенсионеров это очень выгодно. Тут бывает вообще новая одежда, даже с бирками прям магазинная. Тым часам чыноўнікі антыманапольнага ведомства хочуць забараніць секонд-хендам прадаваць новае адзенне. Адпаведны праект пастановы ўраду вынесены на грамадскае абмеркаванне. На ўнутраным рынку за апошнія некалькі гадоў адбылося маштабнае пераразмеркаванне рынку ад айчынных тавараў да імпартных, а продаж стокавых тавараў пад выглядам тавараў кшталту секонд-хенд стварыў няроўныя умовы канкурэнцыі для айчынных вытворцаў. Магчымая забарона дырэктарку сеткі секонд-хендаў Наталлю Курык не хвалюе. Новымі рэчамі яны не гандлююць. Змаганне ж з крамамі ўжыванага адзення, на яе думку, на продаж прадукцыі Беллегпраму не паўплывае. Нужно исходить не из этого, не убирать, как они считают, секонды конкурентами, даже смешно звучит. Мы им не конкуренты, у них товары новые, у нас бывшее употребление. Но если Беллегпром считает секонд-хенд конкурентом, то я считаю, что у них плачевное состояние. Паводле Беллегпраму ў крамах секонд-хенду часцяком рэалізоўваюць стокавыя тавары. Тым самым імпарцёры, маўляў, ухіляюцца ад выплаты мыта на новыя вырабы, а гэта 15% ад цаны. У выпадку, калі будуць уведзены абмежаванні супраць секонд-хенду, аднак гэтая праблема наўрад ці будзе развязаная пры сённяшніх рэаліях, таму што ў прыватнасці існуюць маштабныя схемы кантрабанды ў Беларусь таннай турэцкай вопраткі пад выглядам тканіны, якую чыняць кампаніі сярод найбуйнейшых лагістычных аператараў Беларусі. На думку эксперта, секонд-хенды і Беллегпрам усё ж канкуруюць у нішы таннай вопраткі. Канчатковы ж выбар паміж новым айчынным ды ужываным замежным робіць пакупнік. Анастасія Русецкая, Белсат. Еўразвяз паставіў кропку ў справе візаў для беларусаў. Пагадненне аб спрашчэнні візавага рэжыму і рэадмісіі з Беларусю сёння ўхваліла Рада Еўропы. У адпаведнасці з пагадненнем кошт кароткатэрміновых шэнгенскіх візаў для грамадзянаў Беларусі зніжаецца з 80 до 35 еўраў. Скарачаецца спіс дакументаў, якія неабходна падаць пры звароце па візы. До 5 гадоў павялічваецца тэрмін шматразовых візаў. Час прыняцця рашэння пра выдачу візы зменшаецца да 10 дзён. Шэраг катэгорыяў грамадзянаў змогуць звяртацца па бясплатную візу. Чакаецца, што бліжэйшым часам беларуская МЗС атрымае ад еўрапейскіх партнёраў афіцыйнае паведамленне пра завяршэнне ратыфікацыі. Праз месяц пасля гэтага пагаднення набудзе моц. Падчас эпідэміі звычайныя падарожжы сталіся немагчымы. А як з касмічнымі? Пандэмія не спыніла палёту думкі Ілона Маска, які з камандой SpaceX задумаў стварыць касмічны карабель шматразовага ўжытку, дзякуючы якому падарожжы да зорак зрабіліся больш даступныя. Стваральнікі ўскладаюць вялікія надзеі на сённяшні старт касмічнага карабля «Дрэган». Гэта першы за 9 гадоў запуск з тэрыторыі ЗША. У праект уклалі больш за $3 мільярды. Як рыхтуюцца касманаўты да старту, які мае адбыцца ўжо праз 2 гадзіны, прапановую паглядзець у сюжэце без каментара. Праз момант у аб'ектыве прагноз надвор'я. А мне застаецца нагадаць спадарству, што шмат цікавага можна пачытаць на нашай старонцы ў інтэрнэце і што Белсат можна глядзець па тэлевізары, нават калі ў вас няма спадарожнікавай антэны. Карыстайцеся нашым новым прыкладаннем Белсат Смарт і вы ў гэтым пераканаецеся. На гэтым развітваюся. Бывайце шчаслівы, беражыце сябе і сваіх блізкіх.